Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Візавы скандал у Польшчы можа закрануць беларускіх студэнтаў. Паводле польскага выдання «Дзённік» газета «Праўна», некалькі дзесяткаў тысяч замежнікаў атрымалі студэнцкія візы, але не пачыналі вучобу. Гаворка найперш пра выхадцаў з Афрыкі і Азіі. Замест наведвання занятку яны проста плацілі за вучобу прыватным ВНУ. Прыватныя установы ставяцца да замежных студэнтаў як да выдатнага спосабу заробку. Яны не правераюць, ці адпавядаюць замежнікі патрабаванням для вучобы ў Польшчы. Напрыклад, не могуць праверыць, ці сапраўды кандыдат скончыў сярэднюю школу. Узамен за аплату замежнікі атрымлівалі доступ да рынку працы. Тое ім давала студэнцкая віза. Цяпер жа Польшча плануе пачаць барацьбу з фальшывымі студэнтамі. У тым ліку больш жорсткімі зрабілі і правілы выдачы візаў. Гэтак былі выпадкі, калі беларусам адмаўлялі ў атрыманні дакументаў, бо універсітэты не пацвярджалі статус студэнта гэтых асобаў. Ці выдавалі ім візу на 6 месяцаў. Тады як навучальны год у польскіх ВНУ доўжыцца больш. Дзяржсакратар США Энтоні Блінкен прыбыў у Кіеў. У сваіх соцсетках амерыканскі палітык адзначыў, што наведвае горад, каб, цытата, прадэманстраваць падтрыманне ўкраіне, што абараняе сваю свабоду ад расійскай агрэсіі. Неабвешчаны візіт Блінкена стаў чацвёртым з пачатку паўнамаштабнага расійскага ўварвання. Апошні раз дзяржсакратар США быў у Кіеве ў верасні мінулага года. Цяпер жа Блінкен сустрэўся з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зяленскім, прэм'ер-міністрам Дзянісам Шмыгалем і кіраўніком замежных справаў Дмітром Кулэбам. Вялікі дзякуй, што прыехалі ва ўкраіну, асабліва ў гэтыя дні. Няпросты перыяд для ўкраіны, цяжкі перыяд для ўсходу нашай краіны. Дзякуй за гэты сігнал. Таксама я хацеў падзякаваць вам за найважнейшы пакет для нашых сілаў, для нашых воінаў. Вялікі дзякуй за гэты пакет. Дзякуй Кангрэсу, дзякуй прэзідэнту Байдену. Мы ведаем, што гэта цяжкі час, але мы таксама ведаем, што дапамога ўжо ў дарозе, частка яе ўжо прыбыла, яшчэ будзе прыбываць. І гэта будзе мець рэальнае значэнне ў барацьбе з расійскай агрэсіяй на полі бою. Мы, як і шмат якія іншыя партнёры Украіны, поўнай рашучасці дамагчыся поспеху на полі бою. У Волгоградской области России цягнік сышоў з рэек. Паводле шэрагу расійскіх СМІ на яго здзейснілі атаку беспілотнікамі. Пры гэтым у мясцовай прэс-службе МНС прычыну здарэння не называюць, адзначаючы, што яно адбылося, цытата, ад старонняга ўмяшання. У выніку інцыдэнту загарэлася адна цыстэрна з дызельным палівам і вагон з піламатэрыяламі. Усяго з рэек сышло 9 вагонаў. Рух транспарту на станцыі Катлубан, дзе адбылася аварыя, часова прыпынялі. Інцыдэнт правёў да затрымкі 2 чыгуначных саставаў. Саўладальнік гіпабелмаркету Васіль Варфаламею выйшаў на волю з СІЗА. Пра гэта паведамляе выданне «Наша Ніва». Варфаламею правіў за кратамі 3 месяцы. На якіх умовах яго вызвалі з-пад варты, невядома. Няма звестак пра тое, у чым канкрэтна падазравалі мужчыну. У Шклове выявілі серыйнага выкрадальніка куранятаў. Цягам паўгода ён скраў амаль 20 тысяч птушанят, чым нанёс вялікія страты сельгазпрадпрыемству. Инженер сельхозпредприятия, злоупотребляя служебными полномочиями, имея доступ в цех инкубации, более полугода систематически совершал хищение в птицефабрике цыплят бройлеров. В дальнейшем он продавал их частному фермерскому хозяйству в Гомельской области. Паводле гэтай схемы работник птушафабрыкі незаконна вывез 18 тысяч куранятаў. На іх продажы ён зарабіў каля 15 тысячаў беларускіх рублёў. На мужчыну завялі крымінальную справу паводле факту крадзяжу ў буйным памеры пра злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі. За апошнія судні ў лясах Беларусі адбылося 4 пажары. Ачагі зафіксавалі ў Маларыцкім, Наваградскім, Скідальскім і Валужынскім раёнах. Міністэрства лясной гаспадаркі заклікае грамадзянаў быць максімальна асцярожнымі пры наведванні лясных масіваў, а таксама выконваць меры пажарнай бяспекі. Цяпер забарона на наведванне лясоў дзейнічае ў 14 раёнах Беларусі. Часткова зялёнымі застаюцца Віцебшчына і Магілёўшчына. Нагадаем, у чырвоныя зоны катэгарычна нельга заходзіць нават на шпацыр. Тым, хто парушыць забарону, пагражае штраф. У жоўтых зонах, дзе ўведзены абмежаванні, можна збіраць грыбы і ягады. Аднак нельга заязджаць у лес на машыне, распальваць вогнішча ды праводзіць масавыя мерапрыемствы. Памінальны аўторак праваслаўныя беларусы адзначаюць радуніцу. У гэты дзень людзі звычайна наведваюць магілы родных і блізкіх нябожчыкаў. Праўда, такую магчымасць ужо болей за 3 гады маюць не ўсе нашыя суайчыннікі. Пра гэта ў сваім звароце кажа абраная прэзідэнтка Беларусі Светлана Ціханаўская.
Дарагія мае, шчыра віншую вас з радаўніцай. Гэты дзень для нас заўжды быў важны, бо беларусы добра ведаюць, якую падтрымку дае сям'я. Не ўсе сёння маюць магчымасць пайсці на могілкі да родных і блізкіх. Гэта вельмі балюча, бо рэжым намагаецца забраць у нас нават магчымасць трымацца за карані. Мы не можам прыбрацца на могілках, прынесці кветкі, дакрануцца да крыжоў. Але нягледзячы на складанасці, сваё неба мы носім з сабою, а родных людзей трымаем у сэрцы. Здолеем і гэта. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.